Добрый дзень усім добрым людзям. Прыйшоў час, калі на аўто спатрэбіўся багажнік. Трэба перавезці негабарытны груз. У салон не вельмі хочацца, каб не падрапаць. Таму вось на базары набыў такі багажнік. Норд-аўта, гэта шведскі багажнік такі. Дастаткова ён добра тут замацаваўся. Такая моцная яго перакладзіна. Зараз паглядзім, як ён устроены ўсярэдзіне. Аснова багажніка гэта алюмовы профіль шырынёю 5,5 сантиметраў. Усярэдзіне яго рубра жорсткасці, таўшчыня па 3 мм, што дастаткова добра. Зверху гумка, калі яе зняць, можна паставіць крапленне для ровараў. Пазы, што зроблены ў самім профілі, нам дазваляюць рэгуляваць на вельмі вялікія памеры. Машына можа быць па рэйлінгам па вось гэтым краям ад 85 сантиметраў прыкладна да 117-116 сантиметраў. Яны так могуць перасоўвацца. Тут гэты крепежны вінт стаіць пад шасціграннік, там металічная шайба такая вялізная, вось на гэту шырыню прыціскае. Тут добра бачна, якая гумачка у нас, якая прыціскаецца да рэйлінгаў, каб не падрапаць іх. І тут металічныя такія пласціны, таксама дастаткова таўстая і рубра жорсткасці. Гайкі адмысловыя, каб не раскруціліся па дарозе, не ад вібрацыі нічога з ім не здарылася. І сам механізм. Усё нічога не паржавела, все будзе добра. І вось тут два вінты таксама пад шасціграннік, якія прыціскаюць вельмі добра. Я ўжо спрабаваў машыну качаць і правяраў, трымаецца за рэйлінгі. Вось такі цуда багажнік. Яшчэ вось дэкаратыўная накрыўка. Пад яе ідзе адмысловы вось такі ключык. І тут проста у паз вставілі, адкрыў, закрыў. Дзе гэты наш паз? Вось там. І трымаецца добра, не драбяжыць, аўто сунецца на добрай хуткасці. Усім усяго найлепшага.